У абласным цэнтры ён азнаёміўся з ходам падрыхтоўкі горада да тысячагоддзя, а таксама ўзяў удзел у рабоце рэспубліканскага семінара па павелічэнні эфектыўнасці дзейнасці прадпрыемстваў і арганізацый сістэмы ПМК. Удзельнікі семінара прааналізавалі загрузку будаўнічых арганізацый і ацэнілі магчымасці выканання планаў на гэты год. Як адзначалася, па выніках 2017 года ПМК Брэсцкай і Гомельскай абласцей спрацавалі лепш за іншыя рэгіёны рэспублікі. Аднак і ў межах адной вобласці розныя ў аднолькавых умовах працуюць з рознай эфектыўнасцю. Успешно работают два ПМК. Это в Березе 22-е и в Ивацевичах 18. Они легко работают по экспорту, не создавая проблем ни себе, ни региональному руководству. В то же время у других в равных условиях нет особо желания выходить на экспорт. Мы также говорили о строительстве на селе. Есть объемы задолженности перед организациям ПМК среди заказчиков, в том числе и коммунальной формы собственности. Об этой части мы также говорили, и поставлена задача в течение марта-апреля ликвидировать такую задолженность, что будет также подспорьем для загрузки организаций ПМК. У Кобрыне намеснік кіраўніка беларускага ўрада правёў прыём грамадзян па асабістых пытаннях. Удзел у сустрэчы з насельніцтва ўзяў таксама міністр жыллёва-камунальнай гаспадаркі Александр Терахаў.